16 чэрвеня спаўняецца 116 гадоў з таго дня, як на адной з вуліц Дубліна адбылося першае спатканне Джеймса Джойса, будучага знакамітага пісьменніка, а тады ўсяго толькі маладога, амбітнага і мала кім прызнанага ірландскага паэта, і пакаёўкі Норы Барнакл, якой наканавана было зрабіцца жонкай і самым вялікім каханнем аўтара Уліса, і перажыць з ім усе выпрабаванні і бясконцыя падарожжы. Менавіта гэты дзень Джойс выбраў днём дзеяння свайго рамана, адной з найвялікшых кніг за ўсю гісторыю літаратуры. Жыццё Джойса само па сабе вартая літаратура. Кожная яго біяграфія чытаецца з захапленнем. У ім было ўсё. Каханне, рэўнасць, зайздрасць, хваробы, эміграцыя, войны, беднасць, пераезды, шумлівая слава, бязлітасныя канфлікты, адданае сяброўства, а найперш апантанасць тым, што ён лічыў самым важным – мастацтвам літаратуры. Сёння я раскажу пра 10 цікавых фактаў жыцця пісьменніка, пра якія ведае далёка не кожны чытач. Але кожны з гэтых фактаў раскрывае асобу аўтара Уліса і дублінцаў з нечаканага боку. Вось жа пачнем са спеваў. Добры голас і музычныя здольнасці Джойс атрымаў ад бацькі. Сучаснікі называлі голас Джойса мядовым, мягкім, і як адзін прызнавалі, што яго ўладальнік мог бы зрабіць добрую кар'еру спевака і мог бы спаборнічаць з самымі вядомымі ірландскімі тэнарамі свайго часу. У маладосці Джойс браў урокі спеваў у найлепшага настаўніка вакалу ў Дубліне, але калі ў сям'і пачаліся фінансавыя праблемы, кінуў заняткі. Дарэчы, у яго не адбылося хлапечай мутацыі голасу, рэдкая з'ява. Дублінскія газеты пісалі пра яго выступы на канцэртах. Містер Джойс, уладальнік чароўнага тэнару, цудоўна праспяваў у вербным гаі. Табе трэба было зрабіцца спеваком, а не мучыцца з гэтай літаратурай, часта казала Джойсу жонка. Джойс спяваў і пазней, калі пакінуў Ірландыю. Аднойчы ў Цюрыху ён гучна спяваў, працуючы над кнігай, і тут у дзверы парукалі. Гэта была суседка Джойса па пансіёне, першая сапрана цюрыхскай оперы. Кая, пачуўшы яго вакальнае практыкаванне, прапанавала яму выступаць дуэтам. Дарэчы, і сын Джойса, Джорджа, таксама меў добры спявацкі талент. Наступны факт з жыцця Джойса – гэта вясёлая гісторыя, наўпрост звязаная з Савецкім Саюзам. У СССР Джойс ніколі не бываў, але ў 1932 годзе яму ў Парыж прыйшоў ліст з Маскоўскага міжнароднага саюза рэвалюцыйных пісьменнікаў. Набліжалася 15годдзе бальшавіцкай рэвалюцыі, і ў Маскве хацелі ведаць, цытую, які ўплыў зрабіла на вас, як на пісьменніка, кастрычніцкая рэвалюцыя і якое значэнне яна мае для вашай працы. Ліст быў падпісаны сакратаром Саюза Раманавай. Пра свайго сакратара Поля Леона Джойс адказаў маскоўскім калегам так. Шаноўнае гаспадарства, містер Джойс просіць падзякаваць вам за гонар. Ён з цікавасцю даведаўся, што ў Расіі в 1917 годзе здарылася рэвалюцыя. Пры больш уважлівым разглядзе справы, аднак, высветлілася, што азначаная вышэй рэвалюцыя здарылася ў лістападзе. З сабраных ім на дадзены момант звестак яму цяжка ацаніць важнасць падзеі, але калі меркаваць па прозвішчы вашага сакратара, змены, якія адбыліся ў Расіі, не вельмі значныя. Факт трэці. Калі Джойс ужо жыў у Парыжы ў статусе вялікага сучаснага пісьменніка, аўтара Уліса, у яго адзін за адным працавалі 3 сакратары. Кожны з іх быў неардынарным чалавекам, а адзін дык здабыў сусветную славу і атрымаў у будучым Нобелеўскую прэмію, якая самому Джойсу так і не дасталася. Гаворка, вядома, пра Сэмюэла Беккета, нобелеўскага лаўрэата 1969 году, аўтара несмяротнай п'есы «У чаканні Гадо». Малады Беккет прыходзіў на кватэру Джойса, каб дапамагаць яму апрацоўваць рукапіс халтураў па Фінегане, а дачка Джойса Лючыя закахалася ў маладога чалавека, лічачы, што ён прыходзіць да Джойса дзеля яе.
Чацвёрты факт наўпрост звязаны з Лючыяй Джойс. Каханне да Бекета, якое, на жаль, было зусім неўзаемным, кепска адбілася на і так нестабільным самаадчуванні маладой жанчыны. Псіхічная хвароба Лючыі – адна з самых трагічных і балючых у біяграфіі Джойса. Шизофрэнія – такі быў дыягназ найлепшага псіхіятра тых часоў. А звалі псіхіятра Карл Густаў Юнг. Факт пяты. Джойс быў чалавекам, які верыў у шчаслівыя лічбы, забабоны, прыкметы. Больш за ўсё на свеце ён, паводле ўласнага прызнання, баяўся сабак, маланак і вады. То бок, згодна з медычнай тэрміналогіяй, пакутаваў на кінафобію, кіраўнафобію і гідрафобію. Прымусіць сябе памыцца ў маладосці было для яго цяжкім выклікам і выпрабаваннем. Таму і пахнуў Джойс, відаць, не надта, як і яго героі. Вспомнім Стывена Дэдала. Што да лічбаў, дык, напрыклад, ведаючы веру Джойса ў знакі лёсу, выдаўцы зрабілі ўсё, каб першае выданне «Уліса» з'явілася роўна ў дзень 40-годдзя аўтара. 2 лютага 1922 году. Факт шосты. Тут ужо згадывалася кінафобія пісьменніка, боязь сабакаў. А вось кіно Джойс якраз любіў. Ён закахаўся ў новае мастацтва, жыўчы на кантыненце. Знайшоўшы грошы ў багатых мецэнатаў, Джойс прыехаў у 1909 годзе ў Дублін на некалькі месяцаў і адкрыў у горадзе першы ў яго гісторыі кінатэатр. Паводле задумы, гэта мусіў быць паспяховы бізнес-праект, які мог дапамагчы Джойсу і Норы нарэшце выбрацца з путаў беднасці. Але кінатэатр прагарэў. Дублінскія гледачы-правінцыялы не ацанілі сур'ёзных выкшталцоных італійскіх фільмаў, якія дэманстраваліся ў Джойсавым сінема. Тым не менш, менавіта аўтар «Уліса» лічыцца піянерам кіно ў Дубліне. Факт сёмы. І тут мы зноў мусім на трошкі вярнуцца ў СССР, а менавіта ў Маскву на першы з'езд савецкіх пісьменнікаў, які праходзіў в 1934. На тым з'ездзе выступалі сотні літаратараў з розных рэспублік. Сталін вырашыў узяцца за літаратуру всур'ёз і арганізаваць літаратурны працэс так, каб пісьменнікі плённа працавалі на ўзмацненне ягонага рэжыму. Здавалася, пры чым тут Джойс? І ўсё ж яго імя прагучала і на такім спецыфічным мерапрыемстве. Выступ на з'ездзе аднаго з савецкіх публіцыстаў і ідэолагаў ад культуры, пазней знішчанага Сталіным, Карла Радека, меў назву «Джеймс Джойс» або «Сацыялістычны рэалізм». Што выбралі савецкія інжынеры чалавечых душаў пад пільным вокам правадыра народаў, здагадацца не цяжка. Джойс, якога фрагментамі перакладалі на расейскую 20-е і 30-е, амаль на паўстагоддзя зробіцца ў СССР нікому невядомым і амаль нікім не чытаным, забароненым буржуазным аўтарам, без права на публікацыі. Што, зрэшты, толькі дадавала ягонаму імю культавасці і загадкавасці. Факт 8. Джойс быў паліглотам. Беларускай мовы ён, на жаль, не ведаў, а вось расейскую вучыў у пачатку 30-х, праўда, без асаблівага поспеху. Апрача ангельскай, ён крыху валодаў ірландскай, добра ведаў лаціну, а яшчэ цалкам неблага французскую і нямецкую, мог ліставацца па-дацку і па-нарвежску, бліскуча ведаў італійскую, а калі лічыць яшчэ і трыестына, дужа своеасаблівую мову Трыеста, дзе ён даволі доўга жыў. Калі лічыць яе асобнай мовай, дык у спіс можна ўключыць і яе. Тут самы час успомніць пра знакамітага італійскага пісьменніка, якому Джойс, кажучы савецкімі штампамі, даў пуцёвку в жизнь. Гаворка пра камерсанта з Трыеста Эторэ Шміца. Пан Шміц меў добры бізнес у розных гарадах Еўропы, у тым ліку ў Лондоне. Каб палепшыць лонданскія сувязі, пан Шміц знайшоў настаўніка, у якога пачаў браць урокі ангельскай. Настаўніка звалі Джеймс Джойс. Пан Шміц пасябраваў з панам Джойсам. Неяк у размове высветлілася, што пан Шміц піша. Джойс папрасіў паказаць ім рукапісы і быў уражаны майстэрствам і талентам пана Шміца. З рэкамендацыяй Джойса ўжо тады было прасцей знайсці выдаўцоў. Так у свеце італійскай літаратуры з'явіўся знакаміты пісьменнік-мадэрніст Італа Звева.
гэткі псевданім узяў сабе пан Шміц. Ёсць версіі, што ў вобразе Леапольда Блюма шмат што ад пана Шміца, аўстра-вугорскага яўрэя, што жыў каля мора за 1000 кіламетраў ад Дубліна. Дзясятым фактам сёння будзе апакрыфічная гісторыя, якая неяк адбылася з Джойсам на адной з парыжскіх вуліц. Аднойчы да Джойса падышоў незнаёмы чалавек і сказаў, што хоча пацалаваць тую руку, якая напісала ў ліст. «Не», – сказаў Джойс, хаваючы рукі ў цішыні, – «не варта. Ведаеце, гэтая рука, яна зрабіла і шмат іншых, не менш жахлівых рэчаў».